Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, працягнем кавырацца ў дэмакратычных сілах, глядзець, што там на нас выскача, калі мы туды ткнём палачкай. І рабіць мы зараз гэта будзем з маёй госцяй, лідаркай грамадскай суполкі «Сумленныя людзі» і былой віцэ-спікеркай координацыйнай рады Аленой Живоглот. Добрый день, Алена. Добрый день. Я не здарма азначыў, что былая віцэ-спікерка, потому что тэму координацыйнай рады мы таксама з ёй закранем як з чалавекам, які добра ведае, як там працуюць гэтыя глыбінныя працэсы унутры протапарламента. Але, найперш я хацеў бы павіншаваць асабіста вас і ініцыятыву ці, як правильно сказаць, грамадскую суполку «Сумленныя людзі». Не знаю, юбілей, не юбілей, не юбілей, 6 гадоў, тым не менш, калі паглядзець у прынцыпе не на чалавечае жыццё, а на жыццё грамадскіх арганізацый, асабліва ў такі турбулентны час, то далёка не кожная ініцыятыва, грамадская арганізацыя, там, суполка выжыла. Вы не толькі выжылі, але працягваеце сваю працу. Чым можаце пахваліцца? Чаго дасягнулі за гэтыя 6 гадоў? Першае, што мы выжылі, што мы не губляем сэнс у сваёй працы, то бок для мяне сумленныя людзі з'явіліся падчас выбараў у 2020 годзе, але я б сказала, што гэта не проста была кампанія па назіранні. Для мяне 2020 год і з'яўленне сумленных людзей гэта адказ на запыт грамадства аб тым, што мы не хочам быць проста статыстамі ў сваёй краіне, мы хочам назіраць, мы хочам кантраляваць, мы хочам удзельнічаць. І так з'явіліся сумленныя людзі, і на гэты запыт да сёння адказваюць сумленныя людзі, на мой погляд. Мы займаемся грамадскай адукацыяй, мы супрацьдзейнічаем прапагандзе, мы тлумачым, што такое дэмакратыя, чаму яе няма ў Беларусі, як усё павінна працаваць, прасоўваем дэмакратычныя каштоўнасці, нацыянальную ідэнтычнасць таксама у нейкім аб'ёме. Магу пахваліцца нашай камандай, нашымі вынікамі. На жаль, сёння, а можа не на жаль, сітуацыя так змянілася, і сумленныя людзі адаптаваліся да гэтай рэальнасці. Мы ў эміграцыі, вымушанай эміграцыі, у нас завочныя суды, мы экстрэмісцкае фарміраванне, але мы дасюль працуем з беларусамі ўнутры краіны. Мы працуем нават з тымі, хто яшчэ не ўцягнуты ў палітычны пузыр. Мне падаецца, што гэта вельмі важна, бо зараз шмат хто працуе з дыяспарай, з беларусамі, або ў палітычны рух ідзе, а хто працуе з грамадствам унутры краіны, калі мы ўсе экстрэмісты, і калі сродкаў для кантакту застаецца усяго нічаго праз медыа, мы гэта робім, і робім, мне падаецца, даволі паспяхова. Якім чынам? Робім медыапрадукты: YouTube, TikTok, Instagram. То бок мы свядома адмовіліся ад таго, каб рабіць івенты, каб шукаць актывістаў, хто будзе збіраць подпісы ці кантактаваць з дэпутатамі, ці як-небудзь яшчэ ўнутры краіны. Мы працуем на найбольш безапасным полі праз медыапрадукты. І, канешне, мы не ведаем зараз, як я б не сказаў, што медыапрадукты гэта таксама бяспечнае поле для тых, потому что прызнаюцца ўсё, нават там аккаунты ў Threads ужо прызнаюцца. І мой асабісты нават на 800 подписчиков прызнаны экстрэмісткім. І вот заходзіць хто-нибудь у Threads Алены Живоглоты, артыкул. Так, але тут залежыць, што мы з чым параўноўваем. Калі мы параўноўваем нічога не рабіць, і ці рабіць праз медыа прадукты, ці рабіць мерапрыемствы, будаваць суполку і рабіць нейкія там унутры краіны актыўнасці, больш чым паглядзець контент, больш чым пашэрыць гэты контент у прыватнай размове ці думкі з гэтага контенту за сваім асяроддзем, то гэта найбольш безапасная, згубіла слова на беларускай, бяспечная. Таму я б сказала, што
мы працуем з грамадствам, каб грамадства не губляла арыентыры, не губляла надзею, не губляла агентнасць, адчування таго, што мы можам на што-небудзь паспрыяць, паўплываць, каб мы былі тым грамадствам, якое здольнае крытычна думаць і здольнае ўтрымаць дэмакратыю, калі гэта в акно магчымасцяў будзе, калі у нас будзе гэтая дэмакратыя. Ну і ганарусь іх камандай. Алена, але ўсё ж таки, может быть, вот это пытанне дэмакраты, там захаванне, там усяго астатняга, вот это, про што вы казалі, там 20-21 годзе было блізка, важна, актуальна, і как бы людзі гэтыя прынялі, час прайшоў, зараз іншая сітуацыя. Ці ведаеце вы, ці адчуваеце, ці па ашчушчэнням, да, што насамрэч людзей хвалююць непакоі там тых, якія знаходзяцца ў Беларусі. Можа, не хочуць і не цікава пра тую дэмакратыю, захаванне там ці яшчэ што-небудзь чуць. Ну, прайшоў час, зараз іх хвалююць іншыя там тэмы. Там, я не ведаю, вайны там, ці там што-то, як там, не ўсё так адназначна, як там ракеты палятуць, там колькі будзе каштаваць бульба гэтай зімой па выніку і ўсё астатняе. То адчуванне ёсць? Адчуванне ёсць, каб не было спекуляцыі. Ну, з чым мы працуем? Мы працуем з тымі людзьмі, хто прыходзіць, хто нешта піша, нам каментуе. Мы бачым лічбы, гэта дакладна мы ведаем, як людзі рэагуюць на той контент, на тыя месаджы, якія мы даем ім. У нас ёсць сацыялагічнае даследаванне, якія ёсць і ў вас, і ў ўсіх рэдакцый, і ва ўсіх у дэмакратычным руху. На жаль, мы не можам сёння казаць пра тое, што кожны крок, кожная наша актыўнасць, кожнае дзеянне мы можам замерыць якасна. Як людзі адрэагуюць, ці яны усвядомілі, што гэта прапаганда, а гэта не, ці яны разумеюць, як павінен працаваць парламент і чаму зараз нельга называць тое, што ў Беларусі парламентам. Я пра гэтыя якасныя замеры. Але мы бачым лічбы, мы бачым косвенныя, ускосныя прызнакі таго па сацыялагічных даследаваннях. Гэта каб не было спекуляцый, так? На што мы можам абапірацца. Пра тое, пра адчуванне, ці што мы бачым праз гэтыя дадзеныя, я б сказала, што да, канешне, калі параўноўваць 20-й год і сёння, гэта не той уздым, які быў у 20-м годзе зараз, так? Канешне, мы разумеем, што людзі стаміліся, іх можа не цікавіць нават палітыка, што людзі можа не вераць у хуткую перамогу, але гэта і ёсць праца з грамадствам. Мы павінны размаўляць з людзьмі, мы павінны вяртаць ім гэта адчуванне і гэту здольнасць заўважаць праўду. Мы павінны тлумачыць, што такое прапаганда, бо прапагандысцкая машына працуе вельмі добра. Нам трэба тлумачыць, што здесь ёсць праўдай, а што не. То бок тое, што людзі стаміліся і, можа быць, губляюць сэнс, і, можа быць, губляюць веру, і, можа быць, губляюць разуменне смысла ўсёй гэтай барацьбы за дэмакратыю, за годнасць, за правы, за праўду, за роўнасць. Гэта і ёсць нашай працы тлумачыць, камунікаваць з грамадствам, быць у кантакце з грамадствам, бо калі мы не будзем, то хто будзе? Яны астануцца сам-насам з прапагандысцкай машынай, з губопікам, з Лукашэнкам. Гэта не значыць, што гэта лёгка, гэта не значыць, што вынікі мы бачым адразу, але гэта значыць, што сэнс, дзеля якога мы існуем, ён нікуды не знікае. Ён, можа быць, становіцца яшчэ больш гарачым. Я да чаго? Вось канкрэтны прыклад. Можа быць, проста рознае бачанне і стаўленне да нейкага, ну, скажем, пазіцыі. Вот канцэрт Каржа у Турцыі. І флагі, так? Да, і вот гэтыя сцягі, якія мы бачым, там табе і расійскі, і украінскі, і чырвона-зялёны, і бел-чырвона-белы, і грузінскі, побач усе. Беларусы, якія тут у эміграцыю, пераважнай большасці сказалі, што это за трэш. Як это расійскі, украінскі
Ну как бы это что, это нейкае там ну неразуменне сітуацыі там ці нейкія спадзевы на што, а чырвона-зялёны і бел чырвона-белы вам 9 жніўня 20-го года было мало каб зацвердзіцца што побач яны как бы не могуць існаваць. Это мы так тут усе адрэагавалі. Я не так лічу. А там шмат хто, ну не ўсе, ну я там чытаў каменты тоже таксама у трэц сказали так норм. Ну мы ж усе вот как бы за мир, мы за ўсё хорошее против всего плохого, за аб'яднанне, мы ж усе разам, нічого тут такого няма. То бок просто розніца уже ў бачанні і ў падыходах. Так, па-першае, я б хацела, каб мы не жылі 20-м годам. Тыя, хто быў на канцэрце Каржа, гэта могуць быць і тыя людзі, якія не былі ў 20-м годзе на пратэстах, не хадзілі на выбары, ім не было 18 гадоў, так? То бок гэта ўжо новая хваля людзей. А можа быць, гэта і 30-гадовыя людзі, якія былі на канцэрце. Мы не ведаем дакладна, хто там быў за этими сцягамі. Але не жыць бурбалкай 20-го года і не думаць аб тым, што ўсім стала зразумела ўжо ў 20-м годзе, як мінімум 20-м годзе, хто есть хто, што ў Беларусі няма сапраўдных выбараў, што няма дэмакратыі і Лукашенко рэпрэсуе толькі народ, гэта заблуждение, гэта тупіковы шлях. Гэта не так. І пра гэтую працу я кажу, трэба размаўляць з гэтымі людзьмі. Мне не падабаецца рыторыка аб тым, што гэта поўны трэш, што яны прысунуліся на канцэрт Каржа з гэтым сцягам. Супер, што яны прысунуліся на канцэрт Каржа, які быў у Стамбуле, і што яны мелі хоць які-небудзь кантакт з прадэмакратычнымі поглядамі з той аўдыторыі, і што гэта была не бойка, што гэтага расколу ў грамадстве у нашым не адбылося буквально, літаральна, так, што людзі не сталі файціцца на гэтым канцэрце. Канешне, мне сумна ад таго, што людзі раскрываюць чырвона-зялёны сцяг. Мне сумна, але гэта значыць, што трэба працаваць. Мы не можам казаць зверху ўніз. Мы не можам крычаць, мы не можам даваць загады людзям, мы можам тлумачыць, мы можам кантактаваць з імі, мы можам дапамагчы зразумець, чаму красна-зелёны флаг это не окей. Адкуль узяўся бел чырвона-белы і адкуль узяўся чырвона-зялёны сцяг. І мне падаецца, што гэта важна, што ў гэтай сітуацыі, калі мы бачым канцэрт Каржа, высновы, якія трэба зрабіць з гэтага, што шмат людзей, якія нават выязджаюць з краіны. Яны, можа, і не глядзяць беларускае дзяржаўнае тэлебачанне. Яны ўсё яшчэ не ведаюць, адкуль узяўся бел-чырвона-белы сцяг, адкуль ідзе незалежнасць Беларусі. Гэта значыць, што з гэтымі людзьмі трэба працаваць. Мне не падабаецца рыторыка вось гэтага раскола, гэта наша, гэта не нашы. Таму я так падкрэсліла і думаю, што гэтым можна таксама ганарыцца за маю каманду, за тое, што робяць сумленныя людзі. Мы ставім перад сабой задачай працаваць з тымі людзьмі, хто яшчэ дасюль не ўцягнуты у палітычныя абмеркаванні, у палітычную бурбалку, у прадэмакратычныя погляды яшчэ не падзяляе, яшчэ не на нашым баку, хто адкрывае гэты красна-зелёны флаг, а не наш бел-чырвона-белы. Ну, гэта не дыягназ, гэта предпасылка к таму, чтобы працаваць болей. Добра, вось вы сказали, яны вот яшчэ не нашы, не падзяляюць, але вам не падаецца, што вось гэтых нашых, гэтай бурбалкі з-за розных прычынаў, з-за гэтых умоў працяглай эміграцыі, супрацьстаяння, расчаравання, стомленасці, і нас-то тут меней становіцца, ну я маю на ўвазе у актыўнай нейкай такой сферы. Вось вам выборы в координацыйную раду. 2100, колькі там, 13 чалавек проголосаваўшы. Вот наколькі для вас гэта чаканы вынік? Я б сказала, што для мяне гэта чаканы вынік. Я думала, што будзе меней за 2000. Але я згодна цалкам з тым, што гэта у тым ліку, гэта не адзіная прычына, але ў тым ліку дэманструе тое, што актывістаў, актывах, хто гатовы удзельнічаць у выбарах, я маю на ўвазе не толькі палітыкаў, але і тых, хто выбаршчыкаў, становіцца меней.
Па розных прычынах, бо гэта ўжо 6-ы год, нават калі лічыць ад 20-го года, бо сваё жыццё трэба пачынаць, бо трэба выжываць як-небудзь у Польшчы, Літве ці дзе яшчэ, зарабляць грошы, а не інтарэсавацца палітыкай, можа быць, бо незразумелы вынік можа працы і сэнс каардынацыйнай рады. То бок гэтых прычын шмат, але тое, што актывістаў, актыва у эміграцыі нават, які удзельнічае у палітычных працэсах у эміграцыю, выгнанні, становіцца менш па маіх адчуваннях таксама. Перапісу я не рабіла, але так, мне падаецца, што колькасць выбаршчыкаў на выбарах каардынацыйнай рады ў 4-й склад гэта адзін са складнікаў. Не ўсе, але адзін з. Калі казаць пра іншыя складнікі, як адзін са складнікаў у тым ліку, тым і вельмі важным казалі пра дрэнную падрыхтоўку да ўсей гэтай выбарчай кампаніі. Там і несвоечасовасць, там і некае там яшчэ там нешта. Праўда, Артём Брухан у нас тут у эфіры гэтыя абвінавачванні адмятаў, казаў, што ўсё ў адпаведнасці са статутам і гэтак далей, але на ваш погляд. Працэдурна, як былі арганізаваныя выбары, гэта не 100%, гэта адзін са складнікаў. Я была членам выбарчай камісіі і буду казаць пра тое, як было арганізавана. І мне падаецца важным зразумець, што гэта не столькі крытыка, а можа быць і крытыка, але высновы, якія трэба зрабіць нам, грамадству, каб наступныя выбары арганізаваць на больш высокім узроўні. Першае, важна зразумець, што выбарчая камісія уключылася ў працэс падрыхтоўкі ці выбараў запозна, на мой погляд, калі частка ключавых момантаў была вырашана. То бок рашэнне пра склад выбарчай камісіі гэта было 30 января, студзеня, ці 1 лютага, што нешта такое. На гэты час было палажэнне аб выбарах каардынацыйнай рады як ключавы дакумент. Былі даты зафіксаваныя. Што важна, было зафіксавана ўжо і зразумела, хто будзе тэхнічным правайдерам на выбарах каардынацыйнай рады. Гэтага часу на падрыхтоўку выбараў замала, я б сказала. І што важна, мне падаецца, што мы зрабілі, гэта адразу дабавілі празрыстасці ў гэты працэс, каб было зразумела, што не гледзячы на тое, што ў палажэннях аб выбарах сказана, што выбарчая камісія адказвае за ўсе працэдуры, за арганізацыю выбараў, у гэтым працэсе ўжо ёсць каардынацыйная рада, як ключавы суб'ект, які абазначыў правілы, абазначыў тэрміны правядзення выбараў. Другое, і каардынацыйная рада забяспечвае матэрыяльна-тэхнічна арганізацыю выбараў. Гэта вельмі важна. Гэта пра рэсурсы, пра то, як стрымы рабіць, грошы на платформу, грошы на ўсю інфраструктуру. Гэта важна, як забяспечыць гэты працэс. І трэцяе, гэта былі выбарчая камісія, так? Тры удзельнікі. Мы ўжо не мелі часу, напрыклад... Тры кіта. Мы ўжо не мелі часу, напрыклад, па мандаце мы маглі праводзіць тэндэр па выбары тэхнічнага правайдера. Але па сутнасці не, часу не было. І я тут не кажу, што я супраць гэтай тэхнічнай платформе. Я нават лічу, што гэта добра, калі ёсць прыемственнасць, і мы можам палепшаць гэтую платформу. Але я хочу паказаць тое, што першае, мы позна уключыліся, другое, некаторыя пункты мандату выбарчай камісіі былі намінальныя, у такія тэрміны мы ўжо не маглі нічога выправіць. І мне падаецца важным гэта, бо, па-першае, я лічу, што ўжо зараз час ствараць працоўную групу у каардынацыйнай радзе па выбарах, то бок гэта не можа праца рабіцца за 4 месяцы, калі нужна
адначасова і складаць рэгуляцыйную базу па назіранні па выбарах, напрыклад, гэтага не было, ці што адбудзецца, калі будзе не працаваць платформа, пра прыняццё несапраўдных выбараў. То гэтай рэгуляцыйнай базы не было прапрацавана. І адначасова прапрацоўваць гэта, правяраць спіскі выбарчых суб'ектаў, рыхтаваць тэхнічныя заданні для тэхнічнай платформы для галасавання. Гэта вельмі мала часу. І калі мы хочам, каб працэдуры былі больш дакладныя, больш празрыстыя і падрыхтаваныя, то працу па падрыхтоўцы выбараў трэба пачынаць ужо зараз. Ствараць працоўную групу ў каардынацыйнай радзе, каб інстытуцыянальная памяць працавала, трэба, каб хтосьці перадаў гэтыя высновы па працэдурах, па выбарах з гэтых выбараў на наступныя. Бо, напрыклад, калі я прыйшла ў выбарчую камісію, гэтага не было. І гэта сумна, што інстытуцыйная памяць па выбарах кепска працуе ў дэмакратычным руху. Можа быць, нават выбарчая камісія павінна быць незалежным інстытутам. Гэта таксама можа быць шлях. І тады пошук грошай, напрыклад, на платформу, на арганізацыю ўсіх выбараў, ці задачу па яўке, бо ні ў кога з 3 суб'ектаў, ані ў выбарчай камісіі, ані ў каардынацыйнай радзе, ані ў тэхнічнага правайдера не было наўпрост задачы яўка на выбары. А пакідаць гэтую задачу толькі на выбарчых суб'ектаў, мне падаецца, што гэта таксама адзін са складнікаў таго, чаму так мала людзей паўдзельнічала ў выбарах як выбаршчыкі. І думаю, што такая грамадская дыскусія наконт таго, чаму было 2000 выбаршчыкаў і што можна палепшыць, і экспертная дыскусія таксама, гэта тое, што мусіць адбыцца Вось бліжэйшым часам будзе рэпорт, даклад незалежных назіральнікаў. Гэта таксама база для таго, каб абмяркоўваць, што палепшыць. Калі каротка, я б сказала высновы, што малая працэдурная база, рэгуляцыйныя дакументы, недастатковая колькасць іх, і это недакладна прапісаныя працэдуры, бо там пайшло ўжо і канфлікт інтарэсаў, які можа ўсплываць, і ці могуць быць ганарары ў выбарчай камісіі, бо гэта шмат пытанняў было, мы можам паабмяркоўваць іх. Але гэта кусок працы, які можа быць падрыхтаваны загадзя. Па-другое, гэта пераемнасць гэтай інфраструктуры, рашэнне аб тым, мы застаўляем Паўла Лібера і яго тэхнічную платформу супер, тады мы можам працаваць над паляпшэннем, над развіццём гэтай платформы не за 4 месяцы, а за 2 гады рабіць гэта, прыняць гэтыя рашэнні, што так будзе працаваць інстытут. І пытанне самастойнасці інстытуту, выбарчай камісіі і мандату. Ці яўка гэта задача выбарчай камісіі, ці ч'я, ці выбарчая камісія гэта заўсёды прыйшлі, уйшлі, ці должна быць некая пераемнасць, і тады гэта можа быць незалежнасць ад каардынацыйнай рады таксама. То бок шмат думак на гэты конт, і шмат чаго можна было б палепшыць, але добра, што выбары адбыліся. Гэта вельмі важна, мне падаецца таксама прамовіць, што нельга параўноўваць выбары ў каардынацыйную раду з выбарамі ў парламент, бо гэта, не ведаю, ці зразумела, бо гэта не дэмакратычная краіна, бо мы не ў сваёй краіне, мы можам і павінны трымаць арыентыр на стандарты дэмакратычных выбараў, але чаканні нашы не могуць быць аднолькавыя што да выбараў у парламент у незалежнай Беларусі, што ў каардынацыйную раду. І што вельмі важна, і я б не хацела дэвальвіраваць гэты тэзіс, Артём Брухан хіба тоже казаў, што сам факт, што выбары адбыліся, гэта, если не перамога, то вельмі важна. Бо гэта значыць, што дэмакратычны рух ставіць перад сабой мэтаю зрабіць працэдуры вызначэння прадстаўніцтва празрыстымі, адкрытымі, бо прадстаўніцтва
якое мусіць быць у грамадства беларускай часткі, у дэмакратычнай часткі грамадства, гэта пытанне прадстаўніцтва нікуды не дзенецца. Ці будзе Коордынацыйная рада, ці не будзе. З 2000 выбаршчыкаў ці з 6 гэтае пытанне трэба закрываць. І пакуль што Коордынацыйная рада найлепшым чынам вырашае гэта пытанне. Чаму так мала выбаршчыкаў? Яшчэ хіба што трэба, каб Коордынацыйная рада працавала над тым, каб быць зразумелай для выбаршчыкаў таксама. Для чаго яна патрэбна. Для чаго яна патрэбна. І гэта трэба рабіць, канешне, вынікамі працы і асветніцкай працай, контентам тлумачыць. Ай, ну вот гаворыце вы, што вот добра, што ёсць, хто будзе прадстаўляць, ёсць пэўная частка ўжо, асабліва сярод тых, хто так не так даўно далучыўся, хаця і розныя і даўно і недавно далучыліся да дыаспары, да супольнасці, тых, хто перакананы, што калі зруйнаваць усе гэтыя структуры, пачынаючы ад офіса і заканчваючы Коордынацыйнай радай і ўсім астатнім, вот тады шчасце і будзе. Тады вот как бы прыйдуць сапраўдныя лідары і будуць па-сапраўднаму прадстаўляць беларусаў на любых арэнах, а не вот это вот все самапрызначэнцы. Ну, першае, я заўважыла такі парадокс, што і КР, і не толькі КР, нашы 3 ключавыя суб'екты, і АПК, і офіс Ціхановская, Святлана Ціхановская, і Коордынацыйная рада, я іх называю ключавымі суб'ектамі нашых дэмакратычнага руху нашага. Але калі казаць пра КР, то ёсць такі парадокс, які я заўважыла. КР успрымае ўсур'ёз рэжым, бачыць значнасць Коордынацыйнай рады, бо не было б гэтага ціску, пераследу, ну ўсё, што мы бачым, што адбываецца, гэтых інфармацыйных атак таксама. Значнасць, важнасць КР прызнаюць міжнародныя структуры, як КР як важная частка інфраструктуры нашых дэмакратычных сілаў, бо прадстаўніцтва ёсць, і прадстаўніцтва праз Коордынацыйную раду адбываецца, але частка, даволі вялікая частка беларускага грамадства у адрозненні ад рэжыма і ў адрозненні ад міжнародных структур не разумее, а чаму гэты орган важны, ці іншыя органы. І гэта пытанне, я лічу, што нават не да грамадства, а да інстытутаў, ну і ў прыватнасці да Коордынацыйнай рады. Адна справа не разумеюць, чаму важны, другая справа перакананыя, што яны шкодныя і перашкаджаюць беларусам, робяць ім шкоду. Ну, я не ведаю, як можа інакш адбыцца, бо гэты дыскурс пра распусціць Коордынацыйную раду ці іншыя суб'екты, а хто прыйдзе на замест? То бок мы ўсё роўна будзем перад пытаннем прадстаўніцтва дэмакратычнай часткі беларускага грамадства, так? То бок усё роўна хто-небудзь павінен прадстаўляць. Тады як мы будзем вырашаць, хто будзе прадстаўляць? Гэта зноў ідзе ў кулуары, у кабінеты, без тэрмінаў, без працэдур, без логікі, без стандартаў. То бок як-небудзь мы павінны вызначыць гэта прадстаўніцтва. Святлану Ціхановскую замяніць, ці Коордынацыйную раду, ці АПК. Як? Дзе гэты праект, дзе гэта магчымасць зрабіць больш якасныя, больш празрыстыя, больш прадстаўнічыя органы, чым у нас ёсць зараз. І калі мы кажам распусціць, трэба разумець, што Коордынацыйная рада, ну, зараз буду казаць пра Коордынацыйную раду менавіта, але гэта хіба што пра ўсе нашы інстытуты, так? Але Коордынацыйная рада, калі мы распусцім Коордынацыйную раду, то Коордынацыйная рада яна ўжо не толькі ў нашым унутраным палітычным пузыры, не толькі ў нашым дэмакратычным руху ўнутры. Яна мае прадстаўніцтва у міжнародных інстытутах. Гэта вельмі важна. Гэты лек, гэты недахоп прадстаўніцтва, гэты вакуум прадстаўніцтва ўзнікне. То бок не распусціць, а замяніць, а можа рэфармаваць. А можа што-небудзь выправіць у тым, як працуе гэты орган, гэты інстытут. То бок роспуск гэта дрэнна, бо трэба прадстаўніцтва ў любым выпадку. Празрыстае, працэдурнае, адказнае, адпаведна запыту грамадства.
але што замест каардынацыйнай рады, ну вось гэта пытанне, у каго-небудзь ёсць такі праект, што можа быць больш празрыстым, чым выбары у прадстаўнічы орган? Не ведаю, трэба працаваць з тым, што ёсць, на мой погляд, палепшаць гэтыя органы, рэфармаваць, можа быць таксама, можа быць рэфармаваць, але гэта не роспуск. Ай, не умееце вы ў канспіралогію, вам раскажуць, я люблю працэдуры, вступіце туды вот в эту вот сферу, вам раскажуць, як былі фальсіфікацыі на гэтых выбарах, як там Прыходзька, а оказывается і вы таксама там усіх па ўсім падыгрывалі і ўсё астатняе. Але вот вы добра сказалі пра інстытуцыйную памяць, але я б казаў не толькі пра выбарах, а ўвогуле. Ведаеце, чым запомніцца каардынацыйная рада трэцяга склікання? Ну, безумоўна, Мельнікавай. Вот тут складана нешта перабіць, але пачалося ўсё яшчэ з там такого парада сыходаў з каардынацыйнай рады значных і відных асобаў, там пачынаючы з самага пачатку там Роза Турарбекова і заканчваючы напрыканцы кадэнцыі блокам Прокоп'ева і Егорова, які там сышоў усім складам. То бок так это вот как бы у працэсе працы каардынацыйнай рады. Каардынацыйная рада 4-го склікання яшчэ не пачала працаваць, а скандалы ўжо другі як мінімум, да? А можа я там нечага не даглядзеў. Гэта карма такая, гэта так наканавана, гэта такі стан дэмакратычных сілаў ужо ў нас, што скандалы, інтрыгі, расследаванне, абвінавачванне і пошукі агентуры і маргінеза наша ўсё. Ну, я б, можа, не казала, што не ўсё гэта скандалы. Вы хіба што кажаце пра Аліну Харысаву, так, і пра Александру Мамаеву, так? Да. Два кейса. Дарэчы, вам не падаецца, мы тут трошечку не ў працэдуру, а ў канспіралогію. Два скандала у адным спісе, які ўсе называюць праофісным. Супадзенне. Супадзенне, не думаю. Значыць, гэта два розных кейса. Першае, чаму так шмат скандалу? А дзе яшчэ, як не ў каардынацыйнай радзе, дзе так шмат дэлегатаў, дзе гэта прадстаўнічы орган, гэта не карпаратыўная структура, гэта прадстаўніцтва, гэта людзі розных поглядаў, дэмакратычных, але розных, з розных арганізацый, з розных палітычных партый, і дзе, як не ў каардынацыйнай радзе, мець гэтыя дыскусіі, сваркі, можа быць, скандалы. Я не лічу, што найбольш яскравым, але гэта не гэта вынік працы каардынацыйнай рады, пра Мельнікаву ці бягучыя гэтыя скандалы. Каардынацыйная рада, калі мы кажам пра гэтыя тры кейсы, вынік у тым, што на пляцоўцы каардынацыйнай рады можна абмяркоўваць гэтыя кейсы, бо на якой іншай пляцоўцы абмяркоўваліся бы гэтыя кейсы. Ну, не ведаю. Вось, а зараз мы маем пляцоўку, дзе можна пасварыцца і дзе можна прыйсці па выніках гэтай сваркі, гэтага разгляду, гэтага расследавання, можа быць, к якому-нибудь выніку. Ну, то бок, на ваш погляд, это нормальная такая ситуация, гэта не праява нейкай хваробы саміх дэмсілаў? Я думаю, што гэта не праява хваробы. Окей, калі ёсць сваркі, калі ёсць споры, дыскусіі, але не окей, калі гэта 100% ці 80% ці нават 50% працы каардынацыйнай рады. То бок гэта нармальна, калі гэта працэс працоўны, а пры гэтым інстытут працуе над сваімі задачамі. Калі каардынацыйная рада сабралася і усе актыўнасці, усе вынікі, якія мы маем, гэта расследаванне сваіх жа скандалаў ці грамадскіх окей-кейсаў, то это не окей. То бок гэта пабочны эфект, можа быць, але гэта не самацэль, не самамэта. Таму я б не баялася так гэтых сварак. Гэта таксама працэс дэмакратычны. Выносіць нешта з кулуараў на грамадскае абмеркаванне, каб грамадства кантралявала, разумела, who is who. Але гэта не можа быць
мэтай, і гэта не можа быць усёй працы, якую робіць каардынацыйная рада. Ну, мэтай не можа быць, і безумоўна не хацелася б, каб гэта было мэтай. Я да таго, што ўсё ж такі мы казалі толькі што з вами пра пэўную стомленасць грамадства па все-таки 6 гадоў прайшло, асабліва там складана. Тут табе в эміграцыі праблемаў хапае, там унутры краіны таксама сваіх праблем, але хапае і ад рэжыма, і ад эканомікі і ўсяго астатняга таксама. І у дадзенай сітуацыі яно ж вот гэта стомленасць, там нейкія там калі там пачынаюць інтарэсы разыходзіцца там ці іншыя там чалавечыя канфлікты, яны ж уплываюць і на вось гэтую палітычную структуру, на палітыкаў, на ўсіх нас, то бок коррозія адбываецца. Ну, першае, я пажадала нашим палітыкам мысліць менавіта людзьмі, грамадствам, тое, як іх паводзіны матывуюць ці дэматывуюць беларусак удзельнічаць у тых ці іншых актыўнасцях, удзельнічаць у дэмакратычных працэсах, працэдурах, праектах. Гэта вельмі важна. Калі палітыкі будуць фільтраваць свае дзеянні сваімі выбаршчыкамі, сваёй аўдыторыі, гэта будзе супер. Але кейсы, якія вы пералічылі, гэта розныя кейсы. Я б не рабіла ўсё гэта пад адно, не пускала бы. Першы кейс Мельнікава, соры, я лічу, што гэта аперацыя КДБ, і гэта, нічога агульнага не мае з кейсам Александры Мамаевай ці Аліны Харысавай зараз. І гэта не паказчык слабіны руху кейс Мельнікавай, на мой погляд. Бо яе правяралі усе як толькі маглі. І байполы, і белполы, і паліграф, усё, што маглі, зрабілі. Але я лічу, што кейс Мельнікавай гэта у тым ліку паказчык таго, як рэжыму цікава была каардынацыйная рада, як хвалюецца рэжым за тое, каб каардынацыйная рада была паспяховым органам і удзельнікам у прадстаўніцтве ў міжнародных структурах. Мне падаецца, што так. Кейс з Алінай, гэта іншая гісторыя. Гэта гісторыя, не ведаю, ці мы мусім абмяркоўваць яе зараз, але гэта не прыналежнасць да каардынацыйнай рады гэтага кейса. То бок так супала, што яна не толькі ў каардынацыйнай радзе мае дачыненне якуюсь афіліяцыю. То бок каардынацыйная рада, яшчэ раз, стала пляцоўкай для абмеркавання гэтага кейсу, ці адной з пляцовак абмеркавання кейсу Аліны Харысавай. Але гэта не сімптом каардынацыйнай рады. Аліна Харысава. Александра Мамаева, наколькі я разумею, зараз быў эфір, я не глядзела яго, бо ехала сюды, наколькі я разумею, што гэта і не пра канспіралогію, і гэта не пра факап які-небудзь, гэта дакладна пра прадстаўніцтва, пытанне прадстаўніцтва, ці давярае, ці дэлегуе яе фракцыя, ці каардынацыйная рада ёй якія-небудзь паўнамоцтвы. Супер пытанне, чаму не? Гэта дастойна таго, каб абмяркоўваць гэта, бо калі мы кажам пра інстытуты, працэдуры, празрыстасць, адказнасць, справаздачнасць людзей і фракцый і інстытута ўвогуле, то вось гэтага яно і складаецца. А мы хочам ці не хочам, каб яна працавала. Дарэчы, ёсць гэтая падсправаздачнасць інстытуцыі людзям? Якая-небудзь ёсць. Што значыць такая-небудзь? Дзе справаздача пра 30 мільёнаў? 30 мільёнаў. Я лічу так, што мы ўжо на правільным шляху. Каардынацыйная рада дае гэтую магчымасць задаваць пытанне, каардынацыйная рада справаздачыцца, супер. Можа быць форма справаздачы, можа жадаць лепшага, больш дакладнага, не ведаю, інакш можа праходзіць, але зачаткі гэтых працэдураў ёсць. Другое пытанне, што як паўплываць на чальцоў каардынацыйнай рады, на дэлегатаў нашых могуць гэтыя выбаршчыкі. Інструменты адзываць сваіх палітыкаў з каардынацыйнай рады. То бок такія санкцыйныя меры, яны не прадугледжаны, але яны не прадугледжаны нідзе у нас у дэмакратычным руху. Бо тут паўстае пытанне, а хто мае такія паўнамоцтвы, акрамя
беларусаў, каб звольніць каго-небудзь адкуда-небудзь, каб уключыць гэтыя санкцыі адносна якой-небудзь персоны ці інстытута, толькі грамадства. То бок тут такое замкнутае трохі кола. Інстытуты павінны даваць такія працэдуры, каб грамадства магло ўплываць, а грамадства мусіць выкарыстоўваць гэтыя працэдуры, каб уплываць на палітыкаў. Таму нельга распускаць нашы інстытуты, трэба дапамагаць ім, можа фарматаваць некаторыя з іх, дапамагаць ім быць больш адказнымі, празрыстымі, падсправаздачнымі, а гэта можна рабіць толькі калі мы уцягнутыя ў гэтыя працэсы. Канешне, не хочацца быць уцягнутымі толькі ў скандалы і сваркі. І яшчэ раз, гэта норм, калі гэта адзін са складнікаў дзейнасці прадстаўнічага органа, але не норм, калі гэта і ёсць усёй дзейнасцю гэтага прадстаўнічага органа. Ну, то бок, вы яшчэ пакуль што не расчараваліся ў Дэмруху? У Дэмруху не дакладна. Ну, я не пайшла ў Коардынацыйную раду. Вось чаму? То есть у Коардынацыйнай радзе расчараваліся? Ну, гэта не расчараванне. Я прыняла свядомае рашэнне не ісці, не балатавацца. Я была ў Коардынацыйнай радзе ў другім складзе гэта раз. Другое... Ольга говорит, я такую памылку не зраблю. Ведаць так, я лічу, што калі ты ўжо ідзеш у Коардынацыйную раду ці ў якой-небудзь справе удзельнічаеш, то менавіта ў Коардынацыйную раду, то гэта мусіць быць тваім фокусам, тваім палітычным фокусам, тваёй задачай, фокусам тваёй энергіі на бліжэйшыя 2 гады. Я не была гатовая і зараз не гатовая да таго, каб Коардынацыйная рада стала маім фокусам на бліжэйшыя 2 гады. Мой фокус зараз гэта сумленныя людзі, гэта пра грамадства. І пра маю каманду, пра грамадства, пра беларусаў на ўвазе. НДА, некамерцыйная арганізацыя, не палітыкі, а тыя, хто наўпрост працуюць з грамадствам, хто дае праўду, хто тлумачыць, што адбываецца, хто супрадзейнічае прапагандзе. Гэта мой фокус. Не палітычны сектар, не Коардынацыйная рада. І я лічу, што тыя, хто ідзе ў Коардынацыйную раду і ўжо прыйшоў у яе, і прыйшлі ў яе, пабыць на 10%, гэта дрэнна. Бо у такім выпадку атрымліваецца, што Коардынацыйная рада гэта 5, 10, 15 палітыкаў актыўна працуючых, а астальныя паравозам едуць за імі. Калі вы ўжо прыйшлі, то трэба працаваць. Працаваць на 100%. Так будуць працаваць і інстытуты. Бо інстытут складаецца з людзей актыўных, а не пасажыраў. Для того, каб працаваць на 100%, трэба за гэта грошы атрымліваць. Гэта таксама цікавае пытанне, што, можа, трэба было б рэфармаваць як-небудзь Коардынацыйную раду, каб хто-небудзь там атрымліваў грошы. Але тут у мяне іншы погляд, я яго прадвігала і ў другім складзе Коардынацыйнай рады. Ёсць апарат, ёсць сакратарыят. Гэта такой крок да Івана Крацова, і ці хто будзе замест Івана Крацова, якога не зменяць, не выберуць, не аберуць ніяк другога. Вось людзі, якія могуць працаваць за ганарары, каб забяспечыць дзейнасць гэтага органа, гэта, мне падаецца, кропка росту для суб'екта Коардынацыйнай рады. Можа быць, не будуць атрымліваць ганарары, павінны ці не павінны, гэта дыскусійнае пытанне, палітыкі, але апарат, які можа забяспечваць дзейнасць палітыкаў, вось я гляджу на пасе, вось я была там на стажыроўцы. Што робіць сакратарыят парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, што робяць палітыкі? Вельмі шмат працы робіцца сакратарыятам. Шмат працы сэнсоўнай нават, яны дапамагаюць рабіць. Апарат, сакратарыят гэта не палітычныя суб'екты, гэта не палітыкі, гэта адміністрацыйны апарат, які мусіць дапамагаць працаваць палітыкам. І калі гэта будзе дастатковага памеру каманда, я маю на ўвазе сакратарыят Коардынацыйнай рады, у якой будуць ганарары, першая праца іх будзе тут, а не 29-30 па чарзе пытанне, як трэба там арганізаваць стрым выбарчай камісіі па выбарах Коардынацыйную раду. То бок мы пабачылі, як працуе сакратарыят з намі, з выбарчай камісіі. Вазьміце туды людзей на заробкі, я лічу, што гэта мажліва зрабіць, каб яны рабілі сваю працу добра.
они мыслілі тым, што яны палітыкі, і таму яны зараз будуць працоўваць нейкія месаджы, а не забяспечваць працу органа. То бок пытанне заробкаў палітыкаў у Координацыйнай радзе, дэлегатаў Координацыйнай рады, мне падаецца, што гэта дыскусія не на бліжэйшыя 2 гады, я не ўпэўнена, у мяне здесь няма меркавання, што гэта трэба, але як сабраць прафесійную дастатковага памеру па колькасці людзей, па аб'ёмах працы, якую яны могуць рабіць каманду для сакратарыяту, мне падаецца, што гэта кропка росту у напрамках і падсправаздачнасці, і празрыстасці, працэдурнасці, і як медыя працуюць, як асвячаецца дзейнасць Координацыйнай рады і дэлегатаў, і дапамагаць нават дэлегатам быць публічнымі палітыкамі. Гэта таксама можа быць функцыя сакратарыята. Ну да, от сабе імідж напрацаваў Іван Краўцоў. Ну, так, все працавалі. Нешта напрацавалі. Да, дай Бог кожнаму, як кажуць, ці не дай Бог. Дзякуй вялікая, Алена. На жаль, трэба развітвацца на сёння. Я нагадаю, што у нас сёння ў гасцях была лідарка грамадскай суполкі «Сумленныя людзі» Алена Жываглот. Ну што ж, за сумленных людзей і за сумленнасць людзей, палітыкаў у тым ліку. Дзякуй. До сустрэчы, жыве Беларусь. Подписывайтеся на социальные сетки сумленных людей, калі для вас гэта бяспечна. Ну и безумоўна не забывайте про YouTube канал Еврорады. До сустрэчы, жыве Беларусь.